Універсітэт імя Лазарскага ў сталіцы Польшчы распачаў сёння навучальны год. Сярод студэнтаў ВНУ каля 300 беларусаў. Паводле незалежных сацыёлагаў, больш за 50% беларусаў выказваюць намер эміграваць з нашай краіны. Пры гэтым бальшыня з іх моладзь, якая гатовая паспрабаваць свае сілы на новым месцы працы ці вучобе. Наколькі заходнія пернікі смакуюць у рэчаіснасці? Пра гэта гарачы каментар. Разабрацца ў гэтай тэме нам дапаможа госць Сергей Калеў, кансультант для беларусаў Універсітэта Лазарскага. Вітаю. Дзякую, вітаю. Памыліўся я так, каля 100, бо памятаю, што некалькі год таму рабіў гэту інфармацыю, і акурат было каля 100, але дынаміка пазітыўна і павялічваецца. На самай справе так, адслежваецца і на дадзены момант каля 300 маем на самай справе, на ўсіх кірунках. Сёння распачаўся навучальны год, колькі паступіла беларусаў? У гэтым годзе каля сотні. Гэта крыху больш, чым у мінулым годзе. То бок, як правіла, кожны год каля 100 беларусаў недзе прыязджае толькі ў адзін гэты універсітэт. Так, на самай справе, менавіта. І што гэта за беларусы? Можна неяк акрэсліць сацыяльна іх? Паходжанне? На самай справе самыя розныя, бо самых розных мэтаў людзі рашаюцца на тое, каб вучыцца ў Польшы. Ну, перш за ўсё, агульныя прычыны, нават не ведаць, якіх можна было пачаць агульны ўзровень жыцця ў краіне. Блізкасць самая розная, цэнавая, геаграфічная, моўная, культурная, ментальная. І з якімі ведамі яны прыязджаюць сюды? Бо, ну, я разумею, што як бы блізкасць ёсць, так, ну, але калі паглядзець ўсё-такі палітычна, так, ну, асабліва па дзяржаўных, так, сродках масавай інфармацыі, ну, палітычна мы знаходзімся вельмі, вельмі далёка. Беларусы апазіцыйнай палітыкі кажуць, так, гэта еўрапейцы і гэтак далей, і я таксама, мы, думаю, пагаджаемся ў гэтым, але з якімі стэрэатыпамі, так, даводзіцца сутыкацца, скажам, там, іншым замежнікам, калі нас сутыкаюць беларусаў? Ну, і замежнікі як адносяцца да беларусаў, так, цяпер пытанне? Так, так. Ну, уласна, да беларусаў, магу параўнаць тымі ж, напрыклад, украінцамі, ну, вельмі добра ставяцца. І падтрымліваюць гэта, ну, заважаецца праз той ж Белсат. Палякі. Уласна. Палякі добра ставяцца, агулам добра. Ну, але ці цягне вось гэты цяжар, не ведаю, тое, што яны прыязджаюць з краіны, там, ну, што хаваць, так, беларусы такое своеасаблівая чорная дзірка з'яўляецца на еўрапейскай сённяшняй мапе. Ну, для розных беларусаў па-рознаму. Для некаторых гэта прыстанішча, прытулак, тут камфортна пражываць. Для некаторых сапраўды яны перажываюць культурны, можа шок моўны. І, ну, уцягваюцца, вывучваюць на працягу першага семестру мову, тую ж польскую, калі па-польску вучыцца, ангельскую, калі па-ангельску. Ну, уцягваюцца. То бок уцягваюцца, так, і культуры як бы дапасоўваюцца да гэтай культуры, а калі казаць пра веды, пра ўзровень ведаў, бо, ну, вось на нашым старонцы, так, у сацыяльным аккаунце нашым ўКантакце, у прыватнасці кажуць беларусы, што вышэйшы ўзровень адукацыі і лепшая перспектыву за мяжою, так, у прыватнасці ў Польшы, таму сюды імкнуцца. З якімі ведамі прыязджаюць беларусы? Прыязджаюць з ведамі, но калі на бакалаўрыят прыязджаць адразу пасля школы, то з ведамі падставовымі, скажам так, з больш-меншым поспехам. Але таксама набіраем на магістратуру, які ўжо людзі скончылі. У Беларусі многіх такіх, што скончылі дзяржаўныя, БДУ, іншыя універсітэты, таму з рознай базы. А ў чым зацікаўленасць універсітэту, прыватнасці, вось, ты прадстаўляеш універсітэт Лазарскага, так, у тым, каб беларусы прыязджалі? Толькі сугуба фінансавая, матэрыяльная, ці ёсць нейкая стратэгія, хоць такім чынам, так, Беларусь набліжаць да еўрапейскіх працэсаў? Падтрымка моўная, паколькі я сам беларус, працую ў прыёмнай камісіі, набіраю беларусаў, то са мной заўсёды проста скантактавацца любому чалавеку. Але чым зацікаўленасць універсітэта? У тым, каб як мага больш беларусу прыязджаюць. Бо 300 чалавек, 100 толькі ў гэтым годзе. Ну, гэта вялікія. Таксама, разумею. Мы накіравана праводзім кампанію сярод беларусаў, мы зацікаўлены наборы з Беларусі. І гэта дае свае плёны. Ездзім на выставы беларускія адукацыйныя, міжнародныя, Омінска, які адбываюцца па школах з прэзентацыямі. Такім чынам. Распаўсюджваем інфармацыю сярод беларусаў. То бок з дзяржавай таксама супрацоўнічаеце? З дзяржаўнымі органамі. Так, менавіта. Многія школы згаджаюцца, мы праходзім, робім прэзентацыю. І гэта ніяк не выклікае праблемаў з тым, што, а, гэта Польшча, а, там... Ну, на шчасце, пакуль не было. Вы нашых моладзь нашую забіраеце і гэтак далей. Ну, уласна, мала такіх каментараў атрымліваю. А калі казаць пра... Вось быў у нас матэрыял, так, пра адзін са студэнтаў казаў, што хоча вярнуцца ў Беларусь. Колькі такіх студэнтаў, якія рэальна пасля вяртаюцца? Ці вядзецца некі ўлік і дапамога ў працаўладкаванні, напрыклад, у тых жа дзяржаўных органах? Такіх студэнтаў, так сказаць, свідомых, ну,
будзем казаць беларускамоўных, які хочуць, але у прынцыпе студэнтаў іх меншасць, большасць хоча застацца ў Польшы. Па статыстыцы 96% нават болей знаходзяць працу па спецыяльнасці адразу пасля сканчэння. Ёсць у універсітэце асобны аддзел практыка кар'ера, які займаецца, ну, можна сказаць, фармальнасцямі, прапановы варыянт. Большыня хоча застацца ў Польшы, я так разумею, у гэтай большыні таксама дзеці чыноўнікаў, так, беларускіх, каторых прыязджаюць сюды навучацца. І так, дзеці тых людзей, каторыя фактычна стварылі і адказваюць за гэту сістэму, якая цяпер створана ў нашай краіне. Ну, вядома, так. Гэта таксама. Шмат такіх? Шмат у лічбах цяжка падаць, але напэўна, такія асобы ёсць. Напэўна, такая група ёсць. Ну, але наважнейшае так, што прынамсі так, пра якую ты казаў, частка свядомых вяртаецца ў нашу краіну з надзеяй так трансфармацыі, ці дзе яны пасля працаўладкоўваюцца? Менавіта. Дзе яны ўладкоўваюцца ў Беларусі? Так. Ну, гэта я б наразі пакуль што, ну, не маю такіх, па-першае, звестак, па-другое, многія пакуль што не вярнуліся, бо чакаюць на, так сказаць, на змены, на лепшую будучыню. Што не змогуць толькі вярнуцца. На самой справе вяртаецца мала, меншасць. Ну, я думаю, шмат хто з эміграцыі чакае на такія змены. Мы ж запыталіся ў Беларусі, так, у жыхароў Менску, чаму моладзь прагне навучацца за мяжою? Уровень образования, так как я сама студентка, знаю, он достаточно низкий, преподаватели неинтересные, нет личности. Возможно, условия жизни другие. Нету перспективы устроиться после окончания на достойную работу. Потому что у нас не могут себе реализовать неким чином. Дело в качестве образования и в том, что наши дипломы большинства университетов не признаны в странах Евросоюза и прочих. Они просто ищут, где им лучше. Так, змястоўны апошні каментар быў. Моладзь проста шукае месца, дзе ёй лепш. Не толькі жывецца, і гэта сведчыць нашае пытанне ў аккаунце ВКонтакце, але і таксама яны шукаюць, дзе лепш навучацца. Ці рэальна ў лазарскім, якім чынам, не нагу, ва ўчэльнях, так, на захадзе адбываецца працэс навучання, чым ён адрозніваецца ад Беларусі? Чым ён адрозніваецца ад Беларусі? Ну, можна было пачаць ад суб'ектыўнага майго досведу. Я пасля школы адразу менавіта думаў паступаць у лазарскі, але вырашыў, ай, дай-ка параўнаю з беларускай сістэмай навучання, паступіў у Менскі беларускі дзяржаўны тэхнічны універсітэт. Но асноўнае, я перавёўся пасля першага семестру, паколькі, ну, не спадабаўся ўзровень адукацыі. Я паступіў на эканоміку, а маім галоўным прадметам была хімія. І меў мноства такіх проста-напроста непатрэбных прадметаў, як гісторыя. І першыя ўражанні, якія меў пасля пераводу ў Польшу, Варшаву, ў лазарскі. Ну, як гісторыя непатрэбная? Но калі я паступаю на эканоміку, то перш за ўсё мне будуць цікавіць эканамічныя прадметы і паглыбленне ў гэтай галіне. Агульныя такія падставовыя веды я павінен быў атрымаць у школе. Вось, я лічу так, і менавіта таму я паступіў у лазарскі. І выкладчыцкі склад, большасць выкладчыкаў гэта практыкі, якія маюць свае фірмы, якія мелі высокія пасады і гэтак далей, зараз цяпер выкладаюць. Гэта досвед, жывы досвед. Менш заняткаў, але значна больш цікавыя, паколькі, ну, я ўжо сказаў, выкладчыкі практыкі. І, ну, гэта ў прынцыпе асноўнае. То бок, так падсумоўваючы, там лепшы выкладчыцкі склад, таму што яны практыкі. А чаму? Для мяне, выбачаюся, было такім фактарам, што я не хацеў. Ну, беларускую адукацыю ў Беларусі няма, паколькі па-беларуску не магу навучацца. Трэба вучыцца па-расейску. Я вырашыў, лепш буду вучыцца ў еўрапейскай краіне па-польску, чым у Беларусі па-расейску. Для мяне таксама быў фактар. Для многіх беларусаў фактар той, што не атрымліваюць пасля сканчэння гламурных праграмаў два дыпломы. Гэта значыць польскі, лазарскі і брытанскі. Ну, а ў прынцыпе, ну, вось, для цябе гэта быў фактарам, так, тое, што тут беларуская мова, так, што, як бы, што там на чужой мове, так, там веліся заняткі, што тут, менавіта. Але тут, прынамсі, еўрапейская. Менавіта. Як ты акрэсліваеш, як багата вось людзей менавіта з такой матывацыяй прыязджаюць? З такой матывацыяй, я думаю, ўсё ж такі меншасць. Большасць кіруецца, хачу з'ехаць з краіны, не хачу, тут не падабаецца. Менавіта такія каментары я чую ад студэнтаў, якіх прымаю. На еўрапейскасць. Усе прагнуць шчасця, скажам так, лепшага жыцця і з'язджаюць да, ну, на захад, да. То бок, я проста хачу высветліць. Всё-такі, якая ёсць асноўная матывацыя? Тое, што іншымі словамі у нас у Беларусі іншы ўзровень жыцця, ніжэйшы. Ці ўсё-такі сістэма адукацыі? Што ёсць першаснае? Што ёсць першаснае, мне было б цяжка адказаць, думаю, тут комплексна. Бо сістэма адукацыі залежыць ад узроўня жыцця агульнага, агульнай свядомасці грамадзянаў і наадварот. Гэта ўсё залежыць. А што не так з той свядомасцю? Што не так з той сістэмай адукацыі? Што не так з узроўнем жыцця мы ведаем, была дэвальвацыя, так? І пэўна яшчэ будзе. Ну, быць можа, так, як я ўжо сказаў, што занадта многа тэорыі і непатрэбныя тэорыі. А людзі хочуць
мець практычныя веды, якія будуць умець пасля прымяніць пасля сканчэння універсітэта. Ну і калі ты так ацэньваеш, фактычна людзі, которые выязджаюць за мяжу, гэта адны з самых мабільных так і актыўных частак грамадства. Менавіта, думаю, так. І з тваіх словаў большыня з іх не вяртаюцца, а з такой матывацыяй сюды прыязджаюць, каб застацца ў еўразвязі. Так то выглядае. То бок гэта атрымліваецца на супер інтарэсам нацыянальнай дзяржавы Беларусі. Да часу, спадзяюся, да часу. Спадзяюся, калі будуць змены, то... А да якога часу? Пакуль многія, у тым ліку, я не бачу сябе, як бы мог сябе зрэалізаваць у той жа Беларусі. Да пачаджыцца жа з той жа падставой беларускай моўнасці. Дзе яна патрэбна? Дзе ты можаш сябе рэалізаваць, праявіць як? Ну, грамадзянін Беларусі, як беларус. Ну, гэта ёсць кія аб двух канцах, і я думаю, ты разумееш, так? Што... Разумею, вядома. Што сюды прыязджаюць як бы найбольш актыўныя тыя людзі, которые маглі б набліжаць гэты час. Але ў той жа час яны атрымаюць лепшую адукацыю, адназначна. І з гэтым дыпломам, калі яны пасля вернуцца, то будуць прыносіць значна большую карысць, чым з дыпломам, ну, прабач, беларускім. Дзякуй вялікі за размову. Сергей Калеў, кансультант для беларусаў, якія навучаюцца за мяжой, канкрэтна ва ўніверсітэце імя Лазарскага, быў нашым госцем. Дзякуй вялікі. Тым часам у нас у студыі з'яўляецца прадстаўнік Лазарскага, універсітэту Лазарскага ў Варшаве, Сергей Калеў. Сергей, добры вечар. Добры вечар, дзякуй. Сергей, песімістычны варыянт, пра які гаварыў Алесь перад гэтым, раней рэалізоўваўся неаднойчы і не толькі тым, што адміністрацыя універсітэтаў не слухала студэнтаў, але і рэпрэсіямі. Вельмі шмат студэнтаў заўсёды пасля нейкіх акцыяў, пратэстаў выязджала па-за межы Беларусі. Апошнім часам гэтых рэпрэсіяў не назіраецца. І, в прынцыпе, і акцыяў студэнцкіх таксама не назіраецца. На вашую думку, ці можам мы гаварыць сёння пра саслабленне студэнцкага руху? Ці ён ўвогуле ёсць? І ці ён у чымсьці выяўляецца? Вось акрамя вось гэтага маркера рэпрэсіяў. На вашу думку, як бачыцца адсюль з Варшавы? Добра, дзякую за пытанне. Што датычыцца студэнцкага руху ягонай сілы, тут цяжка прааналізаваць мне канкрэтна, бо знаходжуся ў асноўным я тут у Варшаве. Але думаю, істотныя змены спадзявацца не прыходзіцца. І безумоўна, увядзенне прыняцця платных адпрацовак альбо платных пераздачаў будзе залежыць ад самых беларусаў. Беларусы мусіць змагацца, за іх гэта ніхто не зробіць. Будзе залежыць ад таго, як масавым будзе заўтрашняе там шэсце, пратэст і гэтак далей. Ну, малаверагодна, натуральна, што ўлада прыслухаецца. Сергей, вось на падобныя заклікі звычайна таксама чуецца ў адказ альбо такія закіды, альбо нават такая крыўда, маўляў, з-за мяжы вельмі лёгка раіцца. Вось прыйшлі б і самыя паўдзельнічалі. Дык вось да пытання беларускага студэнцтва ў замежжы. Ці вось гэтая тэма апошніх пратэстных настрояў у Беларусі ў сувязі з платнымі адпрацоўкамі, ці яна ўвогуле гучыць сярод беларускага студэнцтва ў замежжы? Ці беларускія студэнты неяк кансультуюць, неяк дапамагаюць студэнтаў у Беларусі? Ці нешта робіцца тут, у замежжы? На маю суб'ектыўную думку, не. Асабліва нічога не робіцца. Чаму? Бо студэнты не знаходзяцца фізічна тут, навучаюцца ў Варшаве. І калі ў іх ёсць некія праблемы? Бо ў Польшы, ў Варшаве былі падобныя сітуацыі. Некаторыя універсітэты, у тым ліку, дзе я вучыўся, універсітэт Лазарскага, раней меў платныя пераздачы. Але студэнты аб'ядналіся, напісалі масавую скаргу, заклалі фейсбук-старонку, назбіралі шмат падабайкаў, лайкаў, подпісаў, і ад гэтага адступіўся ўніверсітэт. То бок, ўсё-такі пазітыўны прыклад ёсць? Ёсць пазітыўны прыклад, безумоўна, але ў польскіх умовах. Ну, у кожным выпадку такі прыклад пазітыўны ёсць, то бок, в прынцыпе, можна дзейнічаць. Беларускія студэнты, выязджаючы за мяжу, якія яны прыязджаюць за мяжу, вось можна назіраць за сакурснікамі, напрыклад, суайчыннікамі, і ці змяняюцца яны за час навучання, калі змяняюцца, то ў які бок? Ці становяцца яны больш там адкрытымі, гатовымі змагацца за свае правы? Больш адкрытымі, так, безумоўна, становяцца. Для гэтага ёсць усе ўмовы, усе перадумовы. У Варшаве, канкрэтна ва ўніверсітэтах польскіх, да замежнікаў вельмі добра ставяцца.
агулам. І чаму ні, выкладчыкі досыць адкрытыя ў прыватнасці на у прыватных універсітэтах на студэнтаў. Кожны студэнт можа лёгка скантактавацца з выкладчыкам. Нават некаторыя выкладчыкі даюць свой нумар тэлефону на першых занятках, адрэсы e-mail і так далей. То бок тут ёсць усе ўмовы для таго, каб студэнты разнівольваліся, раскрываліся, адстойвалі свае правы, калі патрэбна. Так, гэта ёсць, гэта назіраецца. Ну вось мы загаварылі пра адрозненні студэнцтва ў Беларусі і ў Польшы. Абедзве краіны, як мы ведаем, уваходзяць у балонскі працэс, аднак Беларусь адзіная краіна, якая ўвайшла з пэўнымі умовамі, мае пэўную дарожную карту, якая змушае Беларусь да рэформы адукацыі. Вось калі параўноўваць сітуацыю, якія асноўныя адрозненні паміж сістэмай адукацыі ў Беларусі і ў Польшы, у плане студэнцтва, у плане свабоды студэнцтва, менавіта гэты момант. У плане свабоды студэнцтва. Ну, конкретно, можа, так адразу не буду абстрактна гаварыць, скажу пра свой універсітэт, который так, ведаю, дзе вучыўся. У нас ёсць, напрыклад, студэнцкае самакіраванне, которое там штогод, што сезон, праводзіць апытванні сярод студэнтаў, ці задаволены яны выкладчыкам, ці задаволены праграмай навучання. І гэта найбольш безумоўна датычыць прыватных універсітэтаў, дзе людзі плацяць грошы за навучанне, то бок купляюць паслугу па сутнасці і маюць вялікі ўплыў на якасць гэтай паслугі. Калі студэнты не будуць змагацца за тое, каб якасць паслугі павялічвалася, то натуральна выкладчыкам таксама не будзе асабліва залежаць на тым, каб развівацца, даваць новыя матэрыялы, сачыць за падзеямі ў свеце і так далей. Таму безумоўна так, якбы ёсць студэнцкае самакіраванне, ёсць пэўны кола асобаў, якія гэтым займаюцца, паляпшаюць якасць навучання ва ўніверсітэце. Сергей, а вось такое пытанне, чаму да студэнтаў у Польшчы прыслухоўваюцца выкладчыкі і адміністрацыя? Ці пытанне толькі капіталізму, капіталу, вось студэнты плоцяць і таму маюць права дыктаваць, ці штосьці іншае тут такое ёсць, што варта было б пераняць і Беларусі. Бо вельмі часта пра Беларусь гавораць, што ну краіна такая, і як бы можна махнуць рукой, усё роўна інакш не будзе. Чаму тут слухаюцца студэнтаў? Пытанне дэмакратыі, пытанне дзяржаўнага ладу, пытанне свядомасці саміх людзей, як яны гэта ўспрымаюць. Яны ўспрымаюць гэта так, што купляюць пэўныя паслугі. Альбо калі гэта там дзяржаўны універсітэт таксама, ён фінансуецца з падаткаў людзей. То бок людзі маюць адпаведна правы, маюць абавязак нават нешта патрабаваць, каб нешта паляпшалася. Такую агульную паставу маюць людзі. Ці грае тут яшчэ ролю пэўная міграцыя студэнтаў? Бо пра Беларусь, напрыклад, вельмі часта гавораць, што няма таго, што раніш было, таму што многія актывісты з'ехалі. З'ехалі і ў Польшу, не толькі ўніверсітэт Лазарска, агулам праграма Каліноўска, таксама ў Вільні, еўрапейскі ўніверсітэт таксама знаходзіцца гуманітарны. Все паз'язджалі, бунтаваць няма каму. Няма таго, што раніш было. Ну, не ўпэўнена, што было, па-першае, бо пасля здабыцця незалежнасці амаль адразу ўсталяваўся гэты рэжым, які быў абраны самімі людзьмі. У 94-м годзе быў абраны Лукашэнка і ўся гэтая экіпа. Таму пра тое, што было, ну так, гуманітарны ўніверсітэт, як адзіны такі нейкі там прыеўрапейскі, такі буйны прыклад. Ну, вось усе з'ехалі, і бунтаваць няма каму. Ці гэта ўсё-такі неправда? Не зусім так, бо беларусаў на самай справе не так шмат выехала, як тых жа украінцаў, як тыя ж палякі выязджаюць у заходнія краіны, бо гэта агульная тэндэнцыя у свеце. Беларусы, украінцы выязджаюць далей на захад, скажам, у Польшу. Палякі таксама масава выязджаюць у іншыя краіны, у краіны заходняй Еўропы, на навучанне, для працы, у Амерыку, у Брытанію, у Нямеччыну суседнюю. Таму гэта агульная тэндэнцыя тут. То бок усё-такі пытанне гэта, ну, пачуццё ўласнай годнасці, наколькі яно прывіта ўвогуле ў грамадстве. Калі загаварылі пра годнасць, хацелася б вярнуцца ўсё-такі да пытання салідарнасці. Калі вы сказалі, што ў прынцыпе у замежжы беларускія студэнты не асабліва кантактуюць зараз з студэнтамі-пратэстоўцамі ў Беларусі, ведаем, што, напрыклад, еўрапейскі звяз студэнтаў, ён выступіў з публічным лістом, у якім заклікаў улады Беларусі, таксама адміністрацыі універсітэтаў, спыніць ціск на студэнтаў, якія змагаюцца за свае правы. Салідарнасць праяўленая. Гэта вялікая арганізацыя. Між тым, ці гэтая салідарнасць эфектыўна? Ці могуць беларускія студэнты разлічваць на тое, што міжнароднае падтрыманне штосьці ім дасць?
Моё суб'ектыўнае меркаванне, але стараюся гаварыць як ёсць. На маю думку, салідарнасць, пачуццё салідарнасці паміж беларусамі досыць слабое, як у краіне, так і па-за яе межамі. Так, пэўныя арганізацыі могуць падтрымліваць гэты рух, але калі мы будзем канкрэтна браць саміх беларусаў, якія знаходзяцца па-за межой, то не думаю, што тут будзе актыўная нейкая падтрымка. Думаю, што гэта мусіць зрабіць студэнты, якія знаходзяцца ў Беларусі, навучаюцца ў Беларусі сваімі ўласнымі рукамі. Ніхто за іх гэта не зробіць. Усё-такі, акрамя словаў, павінны быць дзеянні. Адзінае, што філасофскае вось такое разважанне прыйшло ў галаву, што усім нам, беларусам, яшчэ шмат-шмат чаму трэба вучыцца. Безумоўна. Не толькі ў універсітэтах адукацыйных, але ў універсітэтах жыцця, у тым ліку годнасці і салідарнасці. Дзякую вялікі за размову. Я спадарству хачу нагадаць прадстаўнік універсітэту Лазарска ў Варшаве Сергей Калеев быў з намі ў студыі.